На звыклым шляху да Івацевічаў па трасе Р2 Кобрын-Стоўбцы аўтамабілістаў і пешаходаў цяпер сустракаюць надпісы «Аб'езд» і «Праход забаронены». Мост праз раку Грыўда, адразу за якім пачынаецца горад, у бліжэйшыя 9 месяцаў будзе зачынены на капітальны рамонт. Пабудаваны ён быў каля 70 гадоў таму. Сёння востра паўстала неабходнасць не толькі ў грунтоўным аднаўленні моста, але і ў пашырэнні праезнай часткі 6 до 10 метраў і ўладкаванні тратуараў, якіх зараз тут амаль што няма. Генеральным падрадчыкам на аб'екце з'яўляецца філіял мостабудаўнічае ўпраўлення 3 адкрытага акцыянернага таварыства «Мостабуд». З рэспубліканскага бюджэта на капрамонт выдаткавана больш за 3 мільёны рублёў. На данный момент идет разборка мостового полотна. Занимаемся подготовкой рабочих площадок, чтобы приступить уже непосредственно к капитальному строительству моста. Здесь будут новые технологические решения по строительству, то есть будет замена опорных частей, так как мосту уже больше 70 лет и уже много пришло в негодность. Также будут введены специальные решения по снятию ливневых вод, чтобы они не попадали непосредственно в речку. Ужо зараз жыхары Івацевічаў адчулі некаторае напружанне транспартных потокаў на асобных вуліцах і на чыгуначных пераездах, асабліва ў часы пік. Але мясцовыя ўлады зрабілі ўсё магчымае, каб мінімізаваць гэтыя часовыя нязручнасці. На сегодняшний день схемой объезда, согласованной с ГАИ УВД, облсполкома, согласовано несколько маршрутов объезда данного участка дороги. Связь между дорогами Р6, Р2 по объездной дороге, также М1 и Р44. Р44 через улицу Ленина, Сикорского, Загородную. Значит, Р44 и Р2 по улице Клютко. И объездная дорога между улицей Клютко и деревней Панки. Ну вот три направления основных, куда пойдет весь сегодня трафик большого транспорта. Плануецца, што адноўлены мост будзе ўведзены ў эксплуатацыю да восені бягучага года. Алена Ракудзь, Яна Мішчук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».